важна вырашаць крызісы. І вось гэта той крызіс, які рэальна можна вырашыць. Вось моцная пазіцыя, пастава Трампа можа вырашыць крызіс, вызваліць людзей. І мы чакаем больш вызвалення, мы чакаем працягу. Тое, што мы ўваходзім у новы год на такой пазітыўнай ноце, з натхненнем і надзеяй, я думаю, нам павінна даць сілы выстаяць, вытрымаць і ўсіх пабачыць на свабодзе. Зараз мы маем больш за 100 чалавек у Украіне. Спрабуем дамовіцца зараз з польскім, украінскім, амерыканскім, літоўскім бокам пра далейшыя крокі, каб яны ўсе маглі перабрацца, ну, хутчэй Дзе? за ўсё, ў Сюды? Літву, У Літву? Так, у Вільню, каб мы маглі іх заўтра, паслязаўтра тут пабачыць, але зноў жа яшчэ няма рашэння. Вось зараз Святлана Ціханоўская ідзе да Джона Коула, яны будуць зараз размаўляць, і мы будзем абмяркоўваць наступныя крокі. Ці будзе таксама змякчэнне рэжыму? Як Украіна выйшла? Чаму іх на Украіну? Гэта ў самы апошні момант з'явілася. План быў, што ўсе прыедуць сюды. У нас падрыхтаваная інфраструктура, і вы ведаеце, што мы рыхтаваліся прымаць людзей тут. Я дапушчу, што гэта зрабіў Менск, зрабіў у самы апошні момант, зрабіў, як звычайна, ў стылі, каб нашкодзіць. Як бачыце, кожны раз, вызваляючы людзей, ён все роўно шкодзіць. Альбо людзей у мяшку на галаве вывозіць, альбо дакументы забірае. А зараз усім у трэцюю краіну, якая не гатовая была прымаць, але мы вельмі ўдзячныя прэзідэнту Зеленскаму і спецслужбам украінскім, якія хутка змабілізаваліся і арганізавалі прыём нашых палітзняволеных, і зараз на бяспецы і імі апякуюцца. Дзе в Украіне яны знаходзяцца, хто імі займаецца? Займаецца украінскі бок, дапамагае амерыканскі бок. Я тут дэталяў не магу распавядаць, таму што вот літаральна вот у гэты час усё вырашаецца, але яны імі апякуюцца дакладна. І усе, хто вывезены, яны ў нармальным стане. Мы ведаем, што была прапанаваная медычная таксама нейкія кансультацыі, агляды. Здаецца, ўсё ў нармальным стане, і дай Божа, мы іх усіх зможам пабачыць неўзабаве. Амерыканскі бок Куды іх прывезуць адрэагаваў на тое, што іх потым? адправілі ва Украіну. Амерыканскі бок сам раскажа. Я думаю, што і Джон Коул, і Крыс Сміт самі растлумачаць, што адбывалася, Яны якім сёння чынам. падыдуць да нас яшчэ? Не ведаю, калі яны падыдуць, але хай амерыканскі бок. Амерыканскі бок зрабіў фантастычную работу. Тое, што Скажыце, ёсць список? Так, А, калі будзе спісак? Спісак будзе неўзабаве. Мы зараз яго паглядзім і будзем пацвярджаць дакладныя імёны. Ці яны супадаюць з пачатковымі спісамі, але тыя людзі, якія ўжо анансаваныя ў пабліку, яны, ў прынцыпе, супадаюць, та інфармацыя. Ну, з вясны, напрыклад, мы ведаем, што вызвалены Лабковіч, але, напрыклад, не вызвалілі Стэфанович. Мы ведаем, што вызвалілі Віктора Бабарыку, але не вызвалілі Айдзіка. То бок, ну, не ўсё, безумоўна, так, як хацелася, і нам просто нельга зараз апускаць рук, а трэба дабівацца вызвалення ўсіх. Нельга, каб ніводзін закладнік заставаўся ў руках рэжыму.